Свае худыя. Так мала ў жыцці цалаваныя рукі. Яна трымала мазалямі да мазалёў. Шаптала свае, зусім новыя словы малітвы. І ў ранішнім святле роднага сонца ясны быў яе твар, хоць па маршчынах міжвольна каціліся слёзы. Яна і тут не думала пра сябе. Дзе ён, яе Васілёк? Чаму не вярнуўся дадому? Як добра, Божа ласкавы, што ён не прыйшоў. Не прыбег нават і на пажар роднай хаты. Яна чула іх крокі, шорганне босых ног па жвіры, чула і цяжкае дыханне. І яна рабіла адно, яшчэ як мама вучыла, малілася. І за сваіх сыноў, і за чужых, і за сябе. Маці не ведала, хто яна. Не думала аб тым, што не з аднім толькі жахам глядзелі на іх паход сустрэчныя, што вобраз яе засядзе ў сэрцы многіх мужчын, горкім, няўмольным дакорам, што вочы і рукі будуць успамінаць нават дужыя людзі, выганяючы з душы апошні страх перад начной партызанскай атакай.